Ну а зараз, як заўсёды, кароткая справаздача па выніках працоўнай паездкі у Харватыю, наўпрост ад парламента Харватыі. Першае. Констатую, что запущены процесс стварэння группы за демократичную Беларусь у парламенте Хорватии. Сразу скажу, что это будет процесс достаточно долгий и навогул. Перед тем, як стварыць депутатскую группу у тым ці іншым парламенте, патрэбна выканаць тры умовы. Па-першае, добра ведаць працэдуры, якія дзейнічаюць у кожным парламенце, яны свае. Па-другое, трэба, каб была палітычная згода асноўных актараў, асноўных партый, якія прадстаўлены у тым ці іншым парламенце. Ну і трэцяе, патрэбна мець чалавека лідера, які мае у сэрцы вось тут беларускасць. Так што на пачатку шляху, але думаю, мы адолеем гэты шлях. А па-другое, тут у Загрэбе адбываўся вялікі форум IDU. Удалося кантактаваць з іншымі парламенцкімі дэлегацыямі, прыватнасці з Малдовы, ад партыі Санду. І там у нас якраз выкананы ўжо две умовы, і першая, другая, і засталося толькі вызначыцца, хто будзе лідарам групы за дэмакратычную Беларусь у парламенце Малдовы. І падаецца, мы нашли тут добрую кандыдатуру. Ну і трэцяе, былі камунікацыі з спікерам парламента Эстоніі. І адно з галоўных вынікаў тое, што эстонскі парламент прыме да разгляду, да абмеркавання магчымасці падпісання мемарандуму паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі і парламентам Эстоніі. Ёсць дамова з спікерам парламента. Такія кароткія вынікі, падсумаванні рабочай паездкі у Хорватыю.